Мазырскі НПЗ ў 7 разоў павялічыў вытворчасць кіслароду ў студзені ў параўнанні з аналагічным перыядам мінулага года. Медыцынскі кісларод выкарыстоўваюць для лячэння пацыентаў з астмай, пнеўманіяй, а таксама пры стэнакардыі, сардэчнай недастатковасці і іншых хваробах. Мазырскі НПЗ пастаўляе яго ў стацыянары рэгіёна, а таксама іншых абласцей краіны. Асабліва актуальным гэты накірунак стаў пры пандэміі каронавірусу. На ўздыме захворвання НПЗ паступальна нарошчваў выпуск неабходнага для сферы аховы здароўя прадукту – медыцынскага кіслароду. Производство медицинского кислорода у нас на заводе организовано на блоках разделения воздуха криогенного типа. Процесс непрерывный. Методом низкотемпературной ректификации. Состоит из следующих этапов. Это забор воздуха, его компримирование, очистка от масел, влаги, углеводородов, ацетилена, углекислого газа. Затем сама низкотемпературная ректификация производится. И уже в жидкой фазе кислород подается на насос сжиженного газа, где испаряется и дальше производится закачка его в баллоны с кислородом объемом 40 литров. Балоны, якія рыхтуюць для медустаноў, праходзяць шматузроўневую працэдуру праверкі. Патрабаванні да медыцынскага кіслароду сур'ёзныя, як да лекавага сродку. Таму кантроль над якасцю таксама грунтоўны. Медыцынскі кісларод праз запас не рыхтуюць, гэты прадукт доўга не захоўваецца. Але пры неабходнасці на МНПЗ гатовыя выпускаць партыі па запытах. Пры гэтым спадзяюцца, у вялікіх аб'ёмах кісларод не спатрэбіцца і пандэмія хутка завершыцца.